Прочитай сказку. На сход сабраліся звяры. Мне жыць не хочацца ў нары. Ліса зірнула хітравата. Давайте мы збудуем хату. Мядзведзь сказаў: « Я памагу, мне цёмна жыць у берлагу. Я згодзен, кажа воўк зубаты, даўно бадзяюся без хаты, нясмела вымавіў чарак. Узімку холадна мне так. Дзве сцяны узвёў мядзведзь, любо збоку паглядзець. Воўк і заяц не адсталі, па сцяне таксама склалі. Сёння возьмемся за дах. Дзе ліса? Яна ў кустах. Гэй, ліса, чарга твая. Вышыні баюся я. Цёмна робіцца ў вачах, як падумаю пра дах, і прашу, хто-небудзь можа, мне гаротніцы паможа. А за ласку не сакрэт, будзе певень на абед. Добра, кажа воўк лісе, я пастаўлю кроквы ўсе, дах накрыю за цябе, ну а певень хай дзяўбе і пшаніцу, і авёс, каб за гэты час падрос. Солнцем свеціць новы дах, да ваўка ліса. О, жах! Певень скокнуў у раку, заспяваў кукарэку. І да дзеда, да бабулі. Нешта спеву мы не чулі. Малатком ты грукацеў, заглушыў птушыны спеў. Зараз, любы, я пайду па крынічную ваду. Піць ахвотна, нездарма, певунка ў жывых няма. Назаўтра ўсім сказаў мядзведзь: Сягоння трэба нам паспець паслаць падлогу, заскліць акенцы, паставіць дзверы ў хаце, сенцах. Марудна, цяжка слаць падлогу, паклічу зайца на падмогу. Яму знаёма эта справа, ліса да зая і ласкава. Мы сябруем або не? Памажы, саколік, мне. А я збегаю да ўзгорка, там расце такая морква, прынясу цябе мяшок. Добра, кажа шарачок. Роўна выслана падлога аж да самага парога, залацяцца ў вокнах шыбы, ну і хата, церам нібы. Мы стварылі цуд такі, мы звяры, будаўнікі, наша дружная чацвёрка, дзе ж ліса? Пайшла па морку, а з кустоў. Я не паспела, плечы крышачку пагрэла. Калі так, сказаў мядзведзь, можаш ты і хвост пагрэць. Тры сталы стаяць у хаце, тры падушкі на палацях, тры прыхожыя куфэркі, тэлевізар, печ, люстэрка, тры талеркі, лыжкі тры. Здагадайцеся, сябры, колькі ж тут жыве звяроў, працавітых цесляроў, хто застаўся з іх без хаты і хто ў гэтым вінаваты?